Кнігі без літар на камунікат.орг. Міжваенная польская дзяржава, якая адрадзілася ў 1918 годзе, уяўляла сабой своеасаблівую нацыянальную і культурніцкую мазаіку. Ейнымі грамадзянамі былі людзі розных нацыянальнасцяў, розных веравызнанняў. Безумоўна, найбольш колькаснай была група рыма-каталікоў, але другой па ліку рэлігійнай групай з'яўляліся праваслаўныя. Колькасць тых, хто належаў да праваслаўнага веравызнання ў даваеннай польскай дзяржаве, складала некалькі мільёнаў асоб. Лічыцца, што напярэдадні пачатку Другой сусветнай вайны у межах польскай дзяржавы пражывала не менш як 4 мільёны праваслаўных. Гэтыя людзі не з'яўляліся эмігрантамі ў сваёй асноўнай колькасці. Гэта было аўтахтоннае жыхарства, якое складала такія асобныя нават рэгіёны, дзе колькасна пераважала. Асноўная маса польскіх грамадзян праваслаўнага веравызнання пражывала на тэрыторыі усходняй часткі Польшчы, на тэрыторыі такіх ваяводстваў, як Віленская, Наваградская, Палеская ці Валынская, часткова таксама Беластоцкая і Люблінская. Паводле нацыянальнага складу праваслаўная грамада міжваеннай Польшчы таксама уяўляла сабой пэўную мазаіку. Большасць праваслаўных у міжваеннай Польшчы складалі беларусы і украінцы. Менавіта яны пераважалі сярод праваслаўных. Але былі таксама прадстаўнікі іншых нацыянальнасцяў, напрыклад, расейцы, былі грузіны, пэўная калонія грузінская знаходзілася ў міжваеннай Польшчы, нават балгары і прадстаўнікі іншых нацыянальнасцяў. Нязначную частку складалі таксама палякі праваслаўнага веравызнання. Паводле заканадаўства, паводле тагачаснай канстытуцыі, усе жыхары Польшчы, я маю на ўвазе мужчыны, якія былі прыгодныя да вайсковай службы, павінны былі несці ваенную павіннасць. У сувязі з гэтым штогод у шэрагі польскага войска заклікалася некалькі дзесяткаў тысяч праваслаўных. Асноўная іх маса адбывала чынную службу ў шэрагах вайсковых фармаванняў, якія належалі да пяхоты, кавалерыі. Менш было ў іншых радах зброі, але яны былі, можна сказаць, прадстаўлены паўсюдна у структурах узброеных сіл. Нават у военно-паветраных сілах альбо военно-марскіх сілах. Большасць тых, хто быў закліканы ў польскае войска, безумоўна, складалі шэрагоўцы, гэта былі новабранцы, але былі таксама і афіцэры сярод афіцэрскага корпусу, у тым ліку вышэйшага афіцэрскага корпусу таксама мы можам налічыць пэўную колькасць прадстаўнікоў праваслаўнага веравызнання. У польскім войску панавала рэлігійная талеранцыя. У сувязі з гэтым вайсковае камандаванне намагалася забяспечыць сваім вайскоўцам, военнослужачым свабодную магчымасць удзелу ў рэлігійных практыках, іншымі словамі кажучы, удзелу ў набажэнствах у адпаведнасці з іх рэлігійнай традыцыяй. Дзеля гэтага быў створаны інстытут вайсковых святароў, як мы кажам, капеланаў, так, вайсковыя святары, якія адначасова з'яўляліся вайскоўцамі, гэта вайсковыя капеланы. Вайсковае душпастырства праваслаўнага веравызнання ў шэрагах польскага войска была створана яшчэ ў чэрвені 1919 года, калі не было ўсеагульнай мабілізацыі на тэрыторыі, напрыклад, Наваградчыны, Віленшчыны ці Палесся, там, дзе пражывала асноўная маса праваслаўных. Таму да 21 года колькасць праваслаўных у польскім войску была невялікая. Гэта колькасць ніколі тады не перавышала 3000 чалавек, але тым не менш
ужо тады улетку 19 года па загаду камандавання вайсковага было створана вайсковае душпастырства праваслаўнага веравызнання. Яно было таксама нешматлікім, складалася з некалькіх капеланаў. На чале вайсковага душпастырства знаходзіўся галоўны капелан, так званы протапрэзбітар, які меў годнасць протапрэзбітара. Усе капеланы мелі вайсковую годнасць. Яны былі не толькі святарамі, яны былі таксама вайскоўцамі, былі залічаны ў штат вайсковы, менавіта падлягалі вайсковай дысцыпліне і у адпаведнасці неслі таксама адказнасць не толькі перад духоўнымі ўладамі за сваю душпастырскую працу сярод вайскоўцаў, але таксама неслі і адказнасць перад вайсковым камандаваннем. Протапрэзбітар, гэта значыць галоўны капелан, звычайна меў вайсковую годнасць падпалкоўніка альбо палкоўніка. Тым часам існавалі таксама звычайныя капеланы, капеланы благачынныя, якія звычайна адказвалі за душпастырскую працу на тэрыторыю адной вайсковай акругі, да якой яны былі прыпісаныя, і гэтыя святары мелі годнасць маёраў. Ім падначальваліся раённыя капеланы, якія выконвалі свае абавязкі на тэрыторыі асобных гарнізонаў, асобных гарнізонаў, якія былі раскватараваныя ў розных мясцовасцях. Гэтыя раённыя капеланы звычайна мелі вайсковую годнасць паручнікаў альбо капітанаў. Вось так у агульных рысах выглядала структура вайсковага душпастырства, так падагульняючы, можна сказаць, што на самым версе знаходзіўся галоўны капелан у годнасці палкоўніка альбо палкоўніка, гэта быў протапрэсвітар, яму падначальваліся благачынныя, і на самым нізе знаходзіліся раённыя капеланы. Гэта былі капеланы, якія, як я яшчэ раз хачу падкрэсліць, знаходзіліся ў штаце вайсковага камандавання. Але вельмі часта было так, што гэтыя людзі не былі ў стане забяспечыць належную апеку, духоўную, маральна-духоўную апеку вайскоўцам, паколькі вайскоўцаў, напрыклад, было вельмі шмат, то такім чынам войска карысталася паслугамі так званых дапаможных капеланаў. Дапаможныя капеланы гэта былі звычайна прыходскія парафіяльныя святары, якія не мелі вайсковай годнасці, якія не знаходзіліся ў штаце польскага войска, якія проста супрацоўнічалі, іншымі словамі. Гэта былі цывільныя капеланы, якія супрацоўнічалі з войскам, выконвалі душпастырскую працу на тэрыторыю асобна ўзятых гарнізонаў, асобна ўзятых нейкіх там акругаў альбо мясцовасцяў. Там, дзе была проста неабходна іхная праца, там, дзе было неабходна, каб заангажаваць дадаткова яшчэ некалькі капеланаў дапаможных, паколькі капеланы вайсковыя не давалі рады па аб'ектыўных, цалкам аб'ектыўных прычынах. Напрыклад, пераважна гэтай прычынай былі, канешне ж, вялікая колькасць вайскоўцаў праваслаўнага веравызнання. У міжваенны час вайсковым душпастырствам праваслаўнага веравызнання па сутнасці кіравалі толькі два протапрэзбітары. На пачатку гэта быў Васіль Мартыш, які быў першапачынальнікам. У 1919 годзе ён быў прызначаны шэфам вайсковага душпастырства праваслаўнага веравызнання ў польскім войску і да пачатку 30-х гадоў выконваў гэту функцыю. Выконваў яе вельмі добра, але ўжо па стану свайго здароўя у сувязі са сваім узростам, гэта быў уже чалавек ва ўзросце, ён быў звольнены і абавязкі галоўнага праваслаўнага капелана войска польскага былі ўскладзены на новага капелана Сымона Федаронька, які выконваў гэтыя функцыі аж да пачатку Другой сусветнай вайны.
Вайсковыя капеланы, трэба сказаць, што не маглі наракаць на адсутнасць працы. Працы было вельмі багата. Нават да 1921 года, калі я сказаў, што ў польскім войску было ўсяго некалькі тысяч асоб жаўнераў праваслаўнага веравызнання, то нават тады, у перыяд польска-савецкай вайны, таксама было вельмі багата працы. Чаму? Таму што ў перыяд польска-савецкай вайны польскія вайсковыя капеланы мелі абавязак забяспечваць належную духоўную апеку не толькі польскім вайскоўцам праваслаўнага веравызнання, але таксама і неслі паслугі свае духоўныя ці выконвалі свае духоўныя паслугі сярод ваеннапалонных, чырвонаармейцаў, таксама інтэрнаваных. Нагадаю, што ў перыяд польска-савецкай вайны значная частка расійскіх альбо украінскіх аддзелаў, якія таксама змагаліся поплеч з польскім войскам супраць чырвонай арміі, апынулася на тэрыторыі Польшчы ў якасці інтэрнаваных. І вось ім неабходна была таксама духоўная апека, і за гэтую духоўную апеку адказвалі менавіта польскія вайсковыя капеланы. Пазней, пачынаючы з 1921 года, калі быў ужо ўведзены ўсеагульны вайсковы абавязак на тэрыторыі ўсёй польскай дзяржавы, у тым ліку на тэрыторыі тых рэгіёнаў, дзе пераважалі колькасна праваслаўныя, то працы яшчэ больш, канешне, з'явілася ў вайсковых капеланаў. Яны павінны былі выконваць свае штодзённыя абавязкі, вельмі часта маючы шмат вайскоўцаў праваслаўнага веравызнання, якія патрабавалі вось гэтай духоўнай душпастырскай апекі. Такім чынам, штодзённасць вайсковых капеланаў выглядала так, як штодзённасць звычайных святароў. Яны адпраўлялі набажэнствы ў нядзелі, а таксама з нагоды святаў, вялікіх святаў. Трэба сказаць, што асобныя загады вайсковага камандавання рэгулявалі парадак адпраўлення гэтых набажэнстваў і таксама вызначалі тыя святы, якія неабходна было святкаваць у войску. Гэта значыць, напрыклад, на каляды альбо на вялікдзень альбо на сёмуху праваслаўныя вайскоўцы вызваляліся ад сваіх штодзённых абавязкаў дзеля таго, каб маглі ўдзельнічаць у набажэнствах. Альбо у сябе дома, напрыклад, у той час атрымоўвалі звальненне, маглі святочны час бавіць са сваімі роднымі і сваякамі, а маглі таксама удзельнічаць у святочных набажэнствах на тэрыторыі свайго гарнізону, калі не было магчымасці, напрыклад, па нейкіх прычынах звальнення. Дык вось святары адпраўлялі гэтыя набажэнствы штонядзелю і таксама з нагоды розных святаў рэлігійных, вялікіх святаў і не толькі. Акрамя гэтага спавядалі жаўнераў у перыяд вялікага посту, перыяд іншых пастоў, павялічвалася колькасць тых, хто хацеў спавядацца, і вось гэты абавязак выконвалі вайсковыя капеланы. Таму недзе так напярэдадні Вялікадня, калі чытаеш рапарты вайсковыя, то бачна, што напярэдадні Вялікадня было надзвычай шмат працы, таму што часамі здаралася так, што штодзённа капеланы мусілі выспавядаць не менш як некалькі сот вайскоўцаў. Акрамя гэтага, капеланы мелі абавязак удзельнічаць ва ўрачыстасці прысягі. Польскія вайскоўцы складалі прысягу, кожны з іх складаў прысягу ў прысутнасці свайго вайсковага капелана, таго вайсковага капелана, які належаў да яго веравызнання. Так, праваслаўныя складалі прысягу вайсковую на адданасць айчыне і войску у прысутнасці свайго святара, які пацвярджаў факт прыняцця гэтай прысягі. Ну і, безумоўна, да такіх абавязкаў капеланскіх штодзённых мы можам аднесці, напрыклад, хрэсьбіны альбо удзел у пахаваннях, што таксама здаралася. Людзі, безумоўна, гінулі, у тым ліку вайскоўцы, мелі месца нейкія нешчаслівыя выпадкі. Таму ў такіх таксама урачыстасцях капеланы бралі ўдзел. Акрамя чыста такой душпастырскай працы, вайсковыя капеланы
выконвалі вельмі важныя функцыі выхаваўчыя ў войску. Яны фактычна фармавалі светапогляд, адказвалі за духоўны стан, маральны стан і этычны сваіх падапечных, так, тых вайскоўцаў, якія падлягалі іх душпастырскай апецы. І менавіта з гэтага гледзяшча дзейнасць капеланаў вельмі моцна, вельмі так станоўча ацэньвалася вайсковым камандаваннем. Вядома, што камандаванню любога войска залежыць на тым, каб настроі сярод жаўнераў былі адпаведныя, каб не было нейкай там дэпрэсіі, каб не лезлі ў галаву, як кажуць, нейкія брыдкія думкі. Вось каб выхаваць жаўнера у духу адданасці вайсковай прысязе і сваёй айчыне, тут патрэбны быў актыўны ўдзел, такое заангажаванне не толькі выхаваўчых афіцэраў, бо такія таксама былі, безумоўна, але таксама і капеланаў. Я б сказаў, што можа роля капеланаў у такім маральна-этычным выхаванні вайскоўцаў была нават большай. Чаму? Таму што асноўная маса жаўнераў ўсё ж гэта былі сяляне, так, яны паходзілі з сялянскага асяроддзя, гэта былі людзі, якія былі выхаваны згодна з пэўнай традыцыяй, вельмі кансерватыўныя погляды мелі, погляды на свет, я маю на ўвазе, моцную, вялікую увагу надавалі менавіта рэлігійным аспектам свайго жыцця, і таму, канешне, яны слухалі першую чаргу тое, што ім кажа святар, капелан, хоць вайсковец такі, як яны, але ў сане святара. І гэта ўспрымалася больш, як кажуць, сур'ёзна, да гэтага ставіліся жаўнеры, бралі гэта да сэрца больш, чым, напрыклад, тое, што скажа камандзір, там загадае, напрыклад, выхаваўчы афіцэр, праўда. Таму праца святароў, яшчэ хачу раз падкрэсліць, была вельмі адказнай і вельмі важнай, істотнай з гледзяшча менавіта вось такіх фармавання настрояў сярод вайскоўцаў. Гэта падкрэслівалі ўсе вайсковыя рапарты таксама, на гэта клаўся вялікі націск, у сувязі з гэтым апрацоўвалася адпаведная літаратура. А якая гэта была літаратура? Ну, напрыклад, такія інструкцыі былі выдадзены для вайсковых капеланаў, якія тэмы яны павінны ўздымаць, на якія тэмы яны павінны размаўляць, што павінны абмяркоўваць са сваімі жаўнерамі. І вось кожнае веравызнанне мела асобную інструкцыю, якая ўлічвала спецыфіку гэтага веравызнання. Напрыклад, у выпадку праваслаўных з'яўляліся такія тэмы, якія абмяркоўваліся падчас сустрэчаў паміж капеланамі і вайскоўцамі, як, напрыклад, удзел праваслаўных у гісторыі Рэчы Паспалітай. Тут прыводзіліся такія прыклады, як князі Астроскія, напрыклад, праўда, альбо сенатар Адам Кісель, людзі, якія спрычыніліся да велічы Рэчы Паспалітай, якія адыгралі станоўчую ролю у гісторыі Рэчы Паспалітай. Вось гэтыя прыклады як бы прыводзіліся падчас размоў, так званых пагаданак паміж святарамі і вайскоўцамі. Гэта павінна было трошкі як бы ўзняць на духу, адпаведна умацаваць погляды і настроі вайскоўцаў праваслаўнага веравызнання. Безумоўна, удзел у рэлігійных практыках ён быў немагчыма без адпаведнай таксама літаратуры, як мы ведаем. Таму войска парупілася пра тое, каб яшчэ ў 20-х гадах выдаць малітоўнік для вайскоўцаў, для вайскоўцаў праваслаўнага веравызнання. Гэта быў малітоўнік, які ўтрымліваў усе асноўныя малітвы, у тым ліку штодзённыя малітвы. Ён быў, можна сказаць, да штодзённага карыстання. Так, жаўнер мог схаваць гэты малітоўнік у кішэні, насіць у кішэні, а калі трэба, калі надыдзе час малітвы, то, напрыклад, нават у адсутнасці святара самастойна памаліцца. Таксама асобнай увагі заслугоўвае справа вайсковых святыняў, вайсковых цэркваў, якія таксама былі, іх не магло не быць. Чаму? Таму што не можам сабе уявіць
паўнавартаснай душпастарскай працы без вайсковых святыняў. Таму войска мела такія святыні, толькі тут была таксама свая спецыфіка. Спецыфіка заключалася ў тым, што, напрыклад, ва ўсходняй частцы Польшчы, напрыклад, на Наваградчыне, альбо Віленшчыне, альбо на Палессі, там было шмат праваслаўных святыняў. Ну, шмат, таму што там было таксама шмат вернікаў праваслаўнага веравызнання, таму звычайна пытанне наконт вайсковай святыні вырашалася такім чынам, што нейкая там асобная царква перадавалася ў распараджэнне войска, альбо войска гэту царкву набывала, альбо нейкім чынам альбо проста яе карысталася ёй, карысталася паводле ўзгаднення з мясцовымі царкоўнымі ўладамі, напрыклад, мясцовы епіскап дазволіў там на нейкі час ёй карыстацца. Таму тут праблемаў не было, а нават калі не было асобных вайсковых цэркваў, так званых гарнізонных цэркваў, то вайскоўцы проста наведвалі тыя мясцовыя парафіі, тыя мясцовыя святыні, якія знаходзіліся. Такая сітуацыя была, напрыклад, у Вільні, так, дзе было багата праваслаўных цэркваў, і там маглі людзі, вайскоўцы удзельнічаць у набажэнствах. Такая сітуацыя была таксама ў Варшаве, у сталіцы, у сталічным гарнізоне вайсковую службу штогод адбывала не менш як 2000 жаўнераў праваслаўнага веравызнання, і ўсе яны патрабавалі належнай духоўнай апекі, і вось з гэтай мэтай яны наведвалі мясцовую царкву святой Марыі Магдалены. Па-іншаму сітуацыя выглядала ў цэнтральных і асабліва заходніх рэгіёнах польскай дзяржавы, там, дзе праваслаўных альбо ўвогуле не было, альбо яны складалі вельмі незначную частку жыхарства, і ў сувязі з гэтым адсутнічалі святыні. Любыя, так, нават не кажу пра вайсковыя, увогуле, так, не было вернікаў, альбо іх было вельмі мала, таму, адпаведна, не было цэркваў. І вось пытанне трэба было вырашыць, напрыклад, у такіх мясцовасцях, як Торунь, праўда, ці Познань, дзе ў 20-30-е гады у мясцовых гарнізонах адбывала чынную службу значная частка праваслаўных жаўнераў. І вось, каб забяспечыць ім належную духоўную апеку, то патрэбна было гэтыя святыні стварыць. І на тэрыторыі кашараў звычайна ствараліся такія альбо часовыя, альбо па магчымасці сталыя капліцы вайсковыя, у якіх адбываліся штонядзелю і на вялікія святы набажэнствы. Так было, як я ўжо адзначыў, напрыклад, у Торуні, так было таксама ў гарнізоне у Кракаве, дзе не было праваслаўнай царквы, і патрэбна было як бы асобна стварыць яе на тэрыторыі кашараў. Гэта былі, што сабой уяўлялі такія святыні. Яны уяўлялі сабой звычайна нейкае памяшканне, так, якое было ў стане памясціць адпаведную колькасць людзей. Там мантаваўся іканастас, усе неабходныя атрыбуты, якія уласцівы царкве. Таксама часамі як бы рабіліся нейкія, прывозіліся таксама іконы, і у некаторых выпадках як бы гэтыя святыні, гэтыя капліцы гарнізонныя выглядалі не горш, чым звычайная местачковая альбо вясковая парафіяльная царква. Вось такім чынам гэта пытанне вырашалася. Трэба сказаць, што на пачатку 20-х гадоў праблема недахопу гарнізонных цэркваў стаяла вельмі востра. Сапраўды гэтых цэркваў не было, іх трэба было стварыць. Гэта вынікала як бы з агульнай сітуацыі, так, неўрэгуляванне юрыдычнага статусу праваслаўнай царквы і так далей. Але з цягам часу пытанне вайсковых гарнізонных цэркваў ўсё ж было вырашана, і можна сказаць, што напрыканцы 30-х гадоў, напярэдадні пачатку Другой сусветнай вайны, ужо ва ўсіх буйных гарнізонах, дзе службу адбывала значная частка вайскоўцаў праваслаўнага веравызнання, цэрквы былі.
альбо гэта былі, як я ўжо адзначыў, такія звычайныя цывільныя парафіі, якія проста наведвалі вайскоўцы, атрымаўшы згоду царкоўнага мясцовага кіраўніцтва, альбо гэта былі гарнізонныя цэрквы, цэрквы, якія проста перададзены былі ў распараджэнне польскага войска, альбо гэта былі такія часовыя капліцы, якія проста былі абсталяваны ў нейкіх будынках на тэрыторыі кашараў, як, напрыклад, у Кракаве. Так, той вышэй згаданы выпадак быў вось менавіта у Кракаве. Такім чынам, як бы гэта пытанне было, можна сказаць, станоўча вырашана. Яшчэ адзін момант, на які неабходна звярнуць увагу падчас размовы пра вайсковае душпастарства праваслаўнага веравызнання, гэта, безумоўна, эфектыўнасць працы капеланаў. Наколькі яна была эфектыўная, наколькі была удалая, наколькі неудалая. Ну, тут трэба сказаць, што, мне здаецца, найлепшым паказчыкам эфектыўнасці гэтай працы з'яўляецца, па-першае, паводзіны вайскоўцаў у мірны час, напрыклад, адсотак дэзерцыі сярод іх, а гэты адсотак быў вельмі нізкі. Трэба сказаць, што праваслаўныя не адрозніваліся нейкай своеасаблівай колькасцю дэзерцыяў, былі даволі дысцыплінаванымі і паслухмянымі жаўнерамі. Ну, а другі паказчык, які таксама дазваляе нам у пэўным сэнсе ацаніць працу, эфектыўнасць капеланаў, гэта, конечно, іх удзел у баявых дзеяннях у перыяд Другой сусветнай вайны. Першую чаргу я маю на ўвазе вераснёўскую кампанію 1939 года. Тады ў польскае войска было заклікана больш як 100 000 праваслаўных жыхароў, і ўсе яны прыкладна выканалі свой вайсковы жаўнерскі абавязак. Нельга сказаць, што паводзілі сябе кепска, наадварот, сведчаць пра гэта шматлікія выпадкі гераізму, шматлікія выпадкі адзначэння высокімі ўзнагародамі гэтых вайскоўцаў і, трэба адзначыць, капеланаў, але да гэтага пытання яшчэ мы вернемся. Зараз я хацеў бы ўзняць яшчэ адну тэму, якая тычыцца гісторыі вайсковага душпастарства праваслаўнага веравызнання ў міжваенным войску польскім. Гэта спроба прызначэння вайсковага епіскапа. Рэч у тым, што у 1938 годзе быў прыняты закон, такі дэкрэт аб стаўленні польскай дзяржавы да польскай аўтакефальнай праваслаўнай царквы. І згодна з гэтым дэкрэтам, згодна з гэтым дакументам прадугледжвалася пасада вайсковага епіскапа праваслаўнага веравызнання. Гэта значыць, што з гэтага моманту не протапрэзбітар у годнасці падпалкоўніка альбо палкоўніка меў стаць на чале вайсковага душпастарства праваслаўнага веравызнання, а епіскап у годнасці, у генеральскай годнасці. І вяліся перамовы паміж кіраўніцтвам царквы праваслаўнай і з аднаго боку прадстаўнікамі улады дзяржаўнай і таксама прадстаўнікамі вайсковага камандавання наконт таго прызначэння. Але гэта прызначэнне да пачатку вайны так і не было зроблена, яно так і не адбылося па шэрагу суб'ектыўных і аб'ектыўных прычынаў. Так, шукалі адпаведнага кандыдата. Трэба сказаць, што таксама не ўсіх такая сітуацыя задавальняла, каб прызначыць вайсковага епіскапа. Вялася вельмі гарачая дыскусія на гэты конт, і пытанне гэта так і не было вырашана да пачатку Другой сусветнай вайны. Праваслаўныя дачакаліся свайго вайсковага епіскапа толькі ў гады Другой сусветнай вайны. У 1943 годзе, калі польскія аддзелы змагаліся на захадзе, на заходніх франтах Другой сусветнай вайны, то там менавіта была така створана пасада
вайсковага праваслаўнага епіскапа, і тым праваслаўным епіскапам стаў Сава Саветаў, епіскап гарадзенскі і наваградскі. Напярэдадні вайны у 1939 годзе ён быў епіскапам наваградскім і гарадзенскім і наваградскім. Сядзіба яго месцілася у Гародні. Вось, таму гэта таксама на гэта таксама варта звярнуць увагу. Што тычыцца фізічных якасцяў, маральных якасцяў і таксама службовых якасцяў вайсковых святароў праваслаўнага веравызнання, то трэба адзначыць, што яны сябе паводзілі ў асноўнай масе беззаганна, бездакорна выконвалі свае службовыя абавязкі. Сведчаць пра гэта шматлікія рапарты, справаздачы, загады вайсковага камандавання. Большасць капеланаў спраўлялася са сваімі абавязкамі, рабілі гэта добра, рабілі гэта з веданнем, як кажуць, справы. Не было скаргаў. Калі ўзнікалі, канешне ж, розныя канфлікты, ўзнікалі розныя сітуацыі, розныя непаразуменні паміж капеланамі альбо таксама паміж камандаваннем і капеланамі. Гэта былі такія прыватныя моманты, прычыны былі вельмі рознымі, прычыны былі разнастайнымі. Вельмі часта прычынай былі складаныя міжканфесійныя адносіны у міжваенны час, таму гэта ўсё існавала, безумоўна. Але гэта ўсё не мае ўплыву на агульную вельмі станоўчую ацэнку капеланаў, іх дзейнасці душпастарскай і маральнай, душпастарскай і выхаваўчай працы сярод вайскоўцаў. Трэба сказаць, што ў 30-е гады вайсковае камандаванне таксама ускладала на капеланаў яшчэ адзін абавязак менавіта звязаны з асіміляцыйнай дзейнасцю. У 30-е гады вельмі ўзмацнілася палітыка дзяржавы ў дачыненні да нацменшасцяў, ну і ў дачыненні да прадстаўнікоў таксама рэлігійных веравызнанняў. Так, у той час рабіліся спробы паланізацыі праваслаўнай царквы, фарсавалася пытанне ўвядзення набажэнства на польскай мове, і, канешне ж, войска з'яўлялася тут такім своеасаблівым полем, дзе гэты праект ажыццяўляўся, дзе гэта палітыка асіміляцыі менавіта ажыццяўлялася ў першую чаргу на першую войску. Чаму? Таму што там было лёгка, капеланы падпарадкоўваліся не толькі загадам свайго рэлігійнага кіраўніцтва, царкоўнага кіраўніцтва, але таксама выконвалі загады вайсковыя, падлягалі вайсковай дысцыпліне, і гэта стварала добрую магчымасць для таго, каб разгарнуць тую асіміляцыйную працу менавіта ў войску. Усе капеланы падкрэслівалі сваё прыхільнае стаўленне да гэтай працы, выконвалі гэтыя загады, хоць можа не заўсёды гэта было адпаведна з іх поглядамі, з іх сумленнем. Мы ведаем пра тое, што гэта палітыка асіміляцыйная, яна праводзілася прымусова, гвалтам, такімі адміністрацыйнымі методамі, што, канешне ж, не магло не выклікаць нейкага абурэння, пратэсту, нават унутранага такога пратэсту. Таму стаўленне было рознае, такое асабістае стаўленне, але гэта не азначала, што капеланы ухіляліся ад гэтых абавязкаў, яны іх проста паслухмяна выконвалі як святары, але першую чаргу як вайскоўцы. Ну і вось мы дайшлі да таго моманту, калі можна прасачыць далейшы лёс праваслаўных капеланаў польскага войска пасля 1939 года. Як мы ведаем, у 1939 годзе распачалася Другая сусветная вайна. Лёс гэтых капеланаў склаўся па-рознаму. Ёсць прыклады таго, ёсць прыклады удзелу капеланаў у вераснёўскай кампаніі 1939 года. Трэба сказаць, што напярэдадні пачатку вайны у польскае войска былі закліканы не толькі прафесійныя капеланы, але таксама і дапаможныя капеланы. І яны вось у верасні 1939 года поплеч са сваімі жаўнерамі бралі ўдзел у вераснёўскай кампаніі.
Пасля таго, як гэта кампанія скончылася, многія капеланы падзялілі лёс польскай дзяржавы. Некаторыя з іх апынуліся ў нямецкім палоне, іншыя апынуліся ў савецкім палоне. Тыя, хто апынуўся ў нямецкім палоне, яны перажылі гэту вайну, раней ці пазней былі вызвалены з лагероў ваеннапалонных і вярнуліся да хаты. Пасля другой сусветнай вайны працягвалі сваю душпастарскую працу ўжо не ў войску, толькі як цывільныя капеланы. А вось тыя капеланы, якія трапілі ў савецкі палон, іх лёс, на жаль, склаўся вельмі трагічна. Яны загінулі, былі расстраляны, між іншым, у Катыні і папоўнілі шэрагі ахвяр катынскага злачынства. Як я адзначыў, пасля вайны, пасля другой сусветнай вайны, у польскім войску ўжо у камуністычны час так не было створана вайсковае душпастарства. Таму святары, тыя, якія перажылі вайну, яны выконвалі свае святарскія абавязкі ўжо сярод цывільнага жыхарства. Але трэба сказаць, што вайсковае душпастарства існавала ў гады другой сусветнай вайны. Вайсковае душпастарства праваслаўнага веравызнання было створана на захадзе, там, дзе таксама апынулася некалькі тысяч жаўнераў праваслаўнага веравызнання. Там таксама дзейнічалі святары, капеланы. Вось сярод іх быў, між іншым, епіскап Сава Саветаў, так, які выконваў функцыі галоўнага капелана і адначасова лічыўся, пачынаючы з 43 года, вайсковым праваслаўным епіскапам. Пасля заканчэння другой сусветнай вайны камуністы у камуністычнай Польшчы не дазволілі стварыць асобнага душпастарства для праваслаўных жаўнераў, нягледзячы на тое, што такія жаўнеры былі, безумоўна, адбывалі вайсковую службу, але камуністычнае кіраўніцтва не бачыла патрэбы стварэння такой структуры, што ў тагачасных палітычных абставінах было даволі відавочным. Праваслаўнае душпастарства вайсковае адрадзілася ўжо на пачатку 90-х гадоў, калі ў 94-м годзе быў створаны праваслаўны ардынарыят польскага войска, які па сённяшні дзень займаецца апекай, духоўнай, маральнай апекай над вайскоўцамі польскімі праваслаўнага веравызнання, і ён працягвае традыцыі таго душпастарства, якое існавала да другой сусветнай вайны.